День добрый, панове! Вёска Вишнева, Воложенский район, Минская область, Республика Беларусь. Калісьці, паважанае панства, вось гэтыя землі ўваходзілі ў склад Крэўскага княства. І неаднойчы вось па гэтых дарогах на сваіх конях праносіліся уладары гэта княства Альгерд, Ягайла. Ну, а мы, паважаныя, давайте так паціхеньку пройдзем па гэтых мясцінах ды паглядзім, што ж тут цікавага. Калісьці гэтая вёсачка Вішнева звалася зусім не Вішнева, а Вішнеў. І ў летапісах яна вядома яшчэ аж з 15 стагоддзя. Належаў ён тады панам Гедыгольдавічам. Хто падараваў Гедыгольдавічам гэту вёску, невядома. Адны кажуць, што гэта зрабіў князь Вітаўт, другія, што Ягайла, а трэця кажуць, што гэта Жыгімонт Кейстутавіч. Ну, адным словам, вось хтосьці з гэтых унукаў вялікага Гедзіміна. Ну, а ўладарыў тут на пачатку 15 стагоддзя, ну, віленскі кашталян і дзяржаўца смаленскі Сямён Гедыгольдавіч. І вось гэты вельможны пан Сямён Гедыгольдавіч, ён, прыняўшы хрысціянства па каталіцкім абрадзе, у 1424 годзе вось тут, на гэтай вось гары, панове, дзе калісьці было язычаскае капішча, будуе касцёл. І вось гэты касцёл тут быў адным з першых касцёлаў вось у гэтай акрузе. І з цягам часу Вішнева становіцца галоўнай сядзібай паноў Гедыгольдавічаў, а касцёл вішнеўскі, ён становіцца такім, ну, духоўным цэнтрам вось гэтай усёй акругі. І ў гэты касцёл, панове, тады ўваходзіла аж 12 парафій. І вось уявіце сабе, паважанае панства, што на пачатку 16 ўжо стагоддзя Вішнеўскаму касцёлу належала аж 1500 дзесяцін зямлі, а віленскія епіскапы лічылі Вішнева адным з цэнтраў каталіцтва. Але вось тады ж у Еўропе, ну, пачаўся такі пратэстанцкі рух, рэфарматарства пачалося. І вось хваля гэтага рэфарматарства, яна дакацілася і да Вішнева. І Вішнеў ўжо становіцца адным з цэнтраў пратэстанцтва. І тут, у вішнеўскім гэтым касцёле, які становіцца пратэстанцкім храмам, чытаў свае пропаведзі сам Сымон Будны. Энцыклапедычная даведка. Сымон Будны нарадзіўся каля 1530 года, памёр 13 студзеня 1593 года. Беларускі гуманіст эпохі адраджэння, рэфарматар, тэолаг, філолаг, гісторык, паэт, філосаф, педагог. Скончыў факультэт вольных мастацтваў Кракаўскага універсітэта. У 1558 годзе па запрашэнні Мікалая Радзівіла Чорна прыехаў у Вільню,
дзе выкладаў катэхізіс на беларускай мове ў пратэстанцкай школе. Адзін з заснавальнікаў друкарні ў Нясвіжы, дзе ў 1562 годзе выдаў на беларускай мове кнігі «Катэхізіс» і пра апраўданне грэшна чалавека перад Богам. Сымон Будны асуджаў аўтарытарызм і дагматызм, рэлігійны фанатызм як каталіцкіх, праваслаўных, так і пратэстанцкіх, царкоўных і палітычных дзеячоў. Кожны, лічыў Будны, павінен займаць пэўнае, адведзенае яму гістарычнымі абставінамі месца ў грамадстве. Сымон Будны належаў да памяркоўнай рэлігійна-рэфармацыйнай плыні, блізкай да кальвінізму, якая ў Вялікім княстве Літоўскім мела назву евангелічнай. Заклікаў клапаціцца аб развіцці беларускай культуры і мовы. Апошнія дні свайго жыцця Сымон Будны, панове, ён правёў вось тут, у Вішнева, у свайго сябра і аднадумца шляхціча Лявона Моклака. І вось наш зямляк Сымон Будны, гэта быў вельмі унікальны чалавек. Гэта быў і прапаведнік, і пісьменнік, і філосаф. І пра нашага земляка, беларуса Сымона Буднага ведаюць ва ўсім свеце. У 1993 годзе па рашэнню ЮНЕСКО 400-годдзе ад смерці Сымона Буднага адзначалася на сусветным узроўні. Памёр Сымон Будны таксама тут, у Вішнева, але вось дзе магіла гэтага беларускага вальтэра, невядома. Кажуць, што яго пахавалі вось недзе тут, на гэтай гары, побач з касцёлам. А ў 1600 годзе Вішнева набывае шчыры каталік Адам Храптовіч. І вось Адам Храптовіч, ён забірае ў пратэстантаў храм і перадае яго ізноў каталікам. А пазней Храптовічы наогул разбіраюць гэты драўляны касцёльчык і на ягоным жа месцы будуюць капліцу-пахавальню паноў Храптовічаў. А ў 1637 годзе яны гэтую каплічку ператвараюць у вось такі касцёл. Недзе праз 30 гадоў касцёл быў пабудаваны. У 1654 годзе пачалася вайна з маскоўскай дзяржавай, і калі варожыя войскі занялі Вішнева, то касцёл яны разрабавалі і падпалілі. Засталіся толькі адны сцены, але паны Храптовічы наноў усё адбудавалі. І вось падчас Першай сусветнай вайны, калі тут таксама ішлі вельмі моцныя баі, то мясцовыя жыхары ўсё з касцёла вывезлі ў Вільню, а пасля вайны вярнулі ўсё назад. І вось тут, у Вішневскім касцёле, захавалася і па сённяшні дзень вельмі шмат прац, зробленых рукамі нашых продкаў. Адна з такіх прац – гэта вось гэтая лава. На ёй калісьці сядзелі і слухалі імшу фундатары касцёла паны Храптовічы.
За савецкім часам касцёл Святой Марыі не зачыняўся, і немалая заслугам у гэтым ксяндза Уладзіслава Чарняўскага. Ксёндз Уладзіслав Чарняўскі, ён сустракаўся ж з двумя папамі рымскімі. Ён службу ў касцёле, не гледзячы ні на якія перашкоды, вёў толькі па-беларуску, а таксама ён пераклаў на беларускую мову і новы запавет, а памёр ксёндз на 86-м году жыцця. Пахавалі прыхаджане свайго любімага ксяндза побач з касцёлам, у якім ён служыў і які абараняў. При Храптовичах, панове, Вишнева стала не толькі рэлігійным, але і прамысловым цэнтрам, таму што Храптовичы вось тут, у Вишнева, пабудавалі спіртзавод, шклозавод, цагельна-ганчарны завод, а вось тут якраз, вось на гэтай рэчачцы Альшанка, яны пабудавалі млын з лепшым на той час механізмам. А набыць вырабы з гэтых заводаў можна было тут на таргах, якія тут праводзіліся аж 2 разы на тыдзень, а таксама на кірмашах, якія тут адбываліся 2 разы на год. Але больш за ўсё Вишнева гэта славілася сваім металургічным заводам, які быў пабудаваны ў Вишнева першым ва ўсім Вялікім княстве літоўскім. Энцыклапедычная даведка «Вішнеўскі металургічны завод» быў пабудаваны ў 1780 годзе Яўхімам Храптовічам. Працаваў на мясцовай балотнай рудзе. Тут упершыню на Беларусі была пабудаваная доменная печ. Дзейнічалі таксама кузня, плавільня. Частка вырабленага чыгуну выкарыстоўвалася на адліванне арашотак, каласнікоў, крыжоў і інша. Астатні чыгун паступаў у плавільны цэх, дзе з яго рабілі жалеза. Ужо ў першыя гады працы прадпрыемства штотыднёва давала 600 пудоў жалеза, за год 23 000 пудоў. Жалеза выкарыстоўвалася на выраб сельскагаспадарчых прылад, а таксама раскуплялася мясцовымі рамеснікамі. У час паўстання 1794 года пад кіраўніцтвам Тадэуша Касцюшкі на Вішнеўскім металургічным заводзе выраблялі зброю для паўстанцаў. Пасля задушэння паўстання расійскія войскі, захапіўшы Вішнева, моцна разбурылі завод. Пасля паўстання Храптовичы змаглі аднавіць завод, і ён зноў пачаў дзейнічаць. І вось напярэдадні паўстання Кастуся Каліноўска нашы хлопцы на гэтым заводзе ізноў пачалі вырабляць зброю. І вось у маскоўскіх архівах нават захоўваецца такая цыдулка, вядома, без подпісу. І ў ёй гаворыцца, што на Вішнеўскім металургічным заводзе раздаецца мужыцкая праўда. І ад гэтага там ідуць хваляванні. І наогул усе вішнеўцы чытаюць мужыцкую праўду. А на заводзе, там нават на складах захоўваецца зброя, якую на гэтым заводзе вырабляюць. Канешне, вішнеўцы падтрымалі паўстанне, але вось калі паўстанне было задушана, то па загадзе графа Мураўёва шмат каго з вішнеўцаў адправілі ў Сібір. І тады ж быў зачынены і гэты металургічны завод. І вось нейкім дзівам, але да нашых дзён, вось рэшткі гэтага завода, дайшлі як сведкі той мінуўшчыны.
Завод быў разбураны, але і па сённяшні дзень яшчэ у Вішняў можна знайсці зроблены на гэтым заводзе серп ці касу, сякеру, але больш за ўсё гэтых вырабаў захавалася на мясцовых могілках у выглядзе крыжоў і аградак, а таксама вось такіх беларускіх шляхецкіх гербоў, як на гэтай каплічцы. Пасля паўстання Кастуся Каліноўскага, той самы Мураўёў, які адпраўляў вішняўцаў у Сібір, ён дае загад на пабудову ў Вішнява і вось гэтай праваслаўнай царквы для ўмацавання праваслаўнай веры і веры ў цара-бацюшку. І вось у 1865 годзе тут была пабудаваная вось гэтая праваслаўная царква з бутавага каменя у рэтраспектыўна-рускім стылі. І асвяцілі гэту царкву ў гонар святых Казьмы і Дем'яна.
Побач з царквою і касцёлам стаяла яшчэ і сінагога, таму што у Вішнева калісьці жыло вельмі шмат яўрэяў, і тут нават быў і ешыбот, ну, яўрэйская школа. І вось у Вішні, панове, нарадзіўся і вырас сённяшні прэзідэнт Ізраіля Шымон Перас. І вось тут недзе стаяла калісьці ягоная хатка. Ну, правда, хатка не захавалася, але захаваўся калодзеж, з якога маленькі Сёмка піў вадзічку. Калі Сёмка вырас і стаў Шыманам Перасам, лаўрэатам Нобелеўскай прэміі, то ён наведваў і сваё роднае Вішнева. І кажуць, што са свайго калодзежа нават папіў вадзіцы. Шмат каго з вялікіх людзей свету накарміла, выгадавала і напаіла сваёй чыстай і жывою, празрыстай вадою беларуская зямля. 25 снежня па каталіцкім календары дзень нараджэння Хрыстова. І пачынаюцца якраз каталіцкія калядкі. І я, паважанае панства, віншую вас з гэтым вялікім святам. Шчасця вам, поспехаў, ну, карацей, усяго вам даволі, а бяды каб а ніколі. Да пабачэння!